Васіль Быкаў – найвядомейшы беларускі пісьменнік у свеце. Апошнія гады свайго жыцця ён вымушаны быў жыць за мяжою. Чаму так сталася, што Быкаў не мог працаваць і жыць у Беларусі? Чаму ён не хацеў вяртацца і пры якіх абставінах вярнуўся ў Беларусь? Якімі былі апошнія тыдні і дні жыцця Васіля Быкава? Прага стала апошнім горадам у замежжы, дзе жыў Васіль Быкаў. Канфлікт Васіля Быкава і рэжыму Лукашэнкі пачаўся задоўга да таго, як знакаміты беларускі пісьменнік пакінуў радзіму. Нагадаем, як усё адбывалася. Пачатак нацыянальнага руху канца 80-х гадоў звязваюць з адкрыццём месца расстрэлаў сталінскіх часоў урочышча Курапаты. За артыкулам Зенона Пазняка «Курапаты. Дарога смерці» у тыднёвіку літаратура і мастацтва. Гэтая знакамітая публікацыя стала магчымай дзякуючы прадмове Васіля Быкава. Адкрыццё Курапатаў тады, у 1988 годзе, ускалыхнула беларускае грамадства і выклікала моцны ціск камуністычных уладаў на тых, хто імкнуўся сказаць праўду. Быкаў напісаў прадмову да артыкула і пазней нязменна абараняў Пазняка. Адкрыць праўду пра Курапаты і зрабіць гэту праўду здабыткам усёй грамадскасці і у нашай краіне, а таксама і пашырыць яе, так сказать, на ўвесь свет. Для гэтага, конечно, патрэбна была вялікая маральная сіла, бо у барацьбе тады з Пазняком аб'ядналіся усе камуністычныя і пракамуністычныя сілы. Падтрымка Быкавым публікацыі артыкула пра Курапаты і сцвярджэння праўды пра Курапаты, якую я ўвесь час адчуваў ад Быкава, сыграла вельмі вялікую ролю. Быкаў стаяў у аснове стварэння Беларускага народнага фронту, у аснове новага беларускага адраджэння. Ён быў сябрам сойму Беларускага народнага фронту. І ён, калі стаўся рэжыму Лукашэнкі, першы, які адразу ацаніў, што гэта такое ёсць, якая гэта пагроза для Беларусі, для нашай інтэлігенцыі і культуры. І не выпадкова, што Быкаў вымушаны быў потым пакінуць межы Беларусі. Быкаў залатымі літарамі ўпісаў сваё імя не толькі ў сусветную літаратуру, але і ў беларускае нацыянальнае адраджэнне. Гэта тое адраджэнне, якое правяло да незалежнасці нашай Беларусі. І Быкаў быў адным з тых людзей, які паклаў сваё слова, сваю волю на алтар нашай бацькаўшчыны. Яшчэ ў 1993 годзе, за год да прэзідэнцкіх выбараў, Васіль Быкаў надрукаваў у народнай газеце артыкул, у якім, у загалоўку якога ужыў нават слова «д'ябал», дзе вельмі рэзка скрытыкаваў Александра Лукашэнку, тады яшчэ дэпутата, за ягонае імкненне знішчыць незалежнасць Беларусі і аднавіць імперыю. Васіль Быкаў лічыў, што пад кіраўніцтвам Зенона Пазняка Беларусь мае шанец быць суверэннай дэмакратычнай дзяржавай. Падчас прэзідэнцкіх выбараў 1994 году Васіль Быкаў быў давернай асобай Пазняка, удзельнічаў у тэлевізійных эфірах разам з Пазняком, агітаваў за яго. А ў часе свайго 70-гадовага юбілею сказаў у парку Янку Купалы, што самае ягонае вялікае жаданне, каб прэзідэнтам быў абраны Пазняк, але перамог Лукашэнка. 1995. Не прайшло і году пасля абрання Лукашэнкі прэзідэнтам, як ён выказаў пляны правесці рэферэндум, надаць рускай мове статус другой дзяржаўнай, змяніць дзяржаўную сімволіку. Бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня прапаноўвалася змяніць на старыя савецкія сімвалы. 11 красавіка 1995 году у знак пратэсту супраць рэферэндуму 19 дэпутатаў апазіцыі БНФ у Верховным Савеце абвесцілі галадоўку проста ў зале парламенту. Ноччу ў Верховны Савет па загаду прэзідэнта Лукашэнкі былі ўведзеныя войскі. Дэпутатаў апазіцыі збілі і выкінулі на вуліцу. Александр Лукашенка цынічна святкаваў перамогу. Тады на радыё «Свабода» прагучала ацэнка падзеяў Васілём Быкавым. Тое, што адбылося ў апошнія дні, ёсць нешта іншае, чымся прэлюдыя фашыстоўскага перавароту.
Але самае на ўвесь свет ганебнае ён учыніў у парламенце, калі прымяніў сілу да жменькі непакорнай апазіцыі. Нават кішэнны па сутнасці, паслухмяны і пракамуністычны Верховны Савет стаў для яго перашкодай. Але перашкоды па шляху куды? Ведама ж, да ўстанаўлення асабістай дыктатуры, каб усур'ёз і надоўга. Сёння ён перамог рукамі гарэлаў у чорных масках. Ужо пэўна, што на Беларусі не будзе парламенту, не будзе дэмакратычных выбараў, знікнуць рэшткі вольнай прэсы. Краінай закіруе прэзідэнцкая хунта, а як кіруюць хунты, мы добра ведаем з нядаўняга вопыту. Васіля Быкова называюць сумленнем беларускага народу. Але ён быў і мужнасцю свайго народу. Ён гаварыў тое, што іншыя думалі, але сказаць не маглі. Канфлікт Васіля Быкова і беларускіх уладаў становіцца ўсё больш вострым. Васіль Быкаў усё часцей гаворыць пра тое, што не можа жыць і працаваць дома. Вось урывак інтэрв'ю Васіля Быкова рускай службе радыё «Свобода». Я в Минске не могу писать. Во-первых, у меня холодная квартира. Я там своими больными легкими, так сказать, очень быстро загнусь, потому что в Минске указом президента введен максимум температуры. Ему не нужен Быков, у него есть сплоченная, мощная когорта собственных личных писателей, которые пишут его биографии, пишут его о нем, так сказать, и пишут его жизнь. Вот, и славят режим, ему этого достаточно, а всего остального он не приемлет. А то, что делает Лукашенко и его режим, направлен на ликвидацию, на полную ликвидацию, так сказать, этой суверенности. Но кроме того, он ведь под этим предлогом ликвидирует национальную культуру, национальную литературу, национальный язык. У 1998 годзе Васіль Быкаў разам з жонкай Ірынай Міхайлаўнай прымаюць запрашэнне фінскага пэн-цэнтру. Быкаў жыве ў Хельсінкі, піша тут аповесць «Ваўчыная яма», потым пераязджае ў Нямецчыну, спачатку Берлін, потым дом адпачынку ў Віперсдорфу, дзе яго зрэдку наведваюць сябры, потым Франкфурт на Майне, знаёмства з навукоўцам Барысам Кітом. Тут ён піша апавяданні «На балотнай сцяжыне», «Велікодная яйка», кнігу ўспамінаў «Доўгая дарога дадому». Амаль з самага пачатку ад'езду Васіля Владзіміровича з Менску мы з ім перапісваліся. У мяне захавалася шмат лістоў ад яго з Хельсінкі, Берліна, Віперсдорфу, з Франкфурту. І вось у адным ён піша: «Ну, а я тут працую. Умовы для таго такія, якіх я не ведаў ніколі. Галоўнае – цішыня і спакой». Умовы сапраўды былі вельмі добрыя. Праблема была толькі ў тым, што у Фінляндыі, а потым у Нямецчыне візы былі абмежаваны. Тэрмін знаходжання яго за мяжой быў абмежаваны. І вось яшчэ адзін урывак. «Мы тут да траўня, далей вяртання. Толькі куды?» І яшчэ з ліста Васіля Быкова. «Вось скончыў невялічкую аповесць пра чарнобыльскую зону з лакальным сюжэтам і ўсяго 2 персанажамі. Што з ёй рабіць, не ведаю. Хаця там няма ніякіх выпадаў у бок бацькі, але ж друкаваць няма дзе. Полымя, кажуць, ледзьве дацягне да Новага года, а там невядома, ці будзе выходзіць». І вось яшчэ ён піша ў лісце да ўкраінскага сябра Васіля Бурана: «Канчаецца віза. Паеду да Лукашэнкі на ягоную міласць. А ён можа адабраць пашпарт, пасадзіць, аб'явіць, што Быкаў украў у дзяржавы $1 000 000. Знойдзецца дзясятак сведак, якія пацвердзяць адпаведныя дакументы, суддзі і пракуроры, або можна знікнуць без сляда, як палітыкі ўжо многія. І ўсё таму, што некалі выступіў супраць яго і на выбарах агітаваў за пазняка. А тут я таксама пад ягоным каўпаком, і кожны мой крок, і кожнае слова адсочваецца і дакладаецца ў Менск. У Маскву таксама». Недзе ў самым пачатку 2002 года Васіль Владзімірович мне патэлефанаваў і сказаў, што ў яго скончваецца нямецкая віза, ну і такая сітуацыя, што, відаць, прыйдзецца вяртацца ў Менск. Было абсолютна зразумела, што зробіць рэжым Лукашэнкі з Быкавым, калі Быкаў вернецца ў Беларусь. Таму пачалі шукаць розныя варыянты. Пэн-цэнтр прапанаваў Быкаву варыянт Мексікі.
Барыс Кіт, з якім Васіль Владимирович сябраваў у Нямецчыне, сказаў, што Мексіка вельмі цудоўны край, што там прыгожа, калісьці ён там адпачываў на ўзбярэжжы. Ну, але адна справа адпачываць 2 тыдні на моры, а другая справа гэта жыць у вялізным мегаполісе ў Мехіка, перапоўненым людзьмі, аўтамабілямі. Я патэлефанаваў у Мехіка, спытаўся, які там клімат, і стала зразумела абсалютна, што гэты клімат Быкаву з ягонай астмай ніяк не падыходзіць. Таму пачалі шукаць варыянты іншыя, і тут нашыя чэшскія сябры прапанавалі варыянт Прагі. Такім чынам, 2002 год. Васіль Быкаў ужо некалькі разоў быў у Празе. І горад, і краіна яму падабаліся. У беларусаў у Празе было шмат сяброў, можна было шукаць дапамогі. Пан Васіль Быкаў, což byl Васіль Быкаў быў у Чэшскай Рэспубліцы вядомы як пісьменнік. Уласна, з тых пасляваенных пісьменнікаў ён быў найвядомейшы ў нас. Вельмі шмат людзей яго чыталі, ён быў вельмі папулярны, шмат яго тут перакладалі. Мы яго ўспрымалі як такі сімвал Беларусі, як чалавека, які мог бы для чэшскай грамадскасці Беларусь неяк наблізіць, даць нейкае ўяўленне пра Беларусь. Я спаткаўся з спадаром Быкавым у 2001 годзе, калі мы арганізавалі ягоную сустрэчу з нашым тады прэзідэнтам Вацлавам Гаўлам. Уяўлялі мы сабе гэтую сустрэчу як нешта большае за проста прэстыжную акцыю. Таму што гаворка ішла з аднаго боку пра знакамітага беларускага і ўсесветна знанага пісьменніка, а да таго ж прадстаўніка з тых, хто крытыкуе палітычны рэжым у Беларусі, і з другога боку чэшскага прэзідэнта, таксама вядомага пісьменніка і дысідэнта ў часе былога нашага рэжыму. Так што мы гаварылі, што гэтыя дзве асобы неяк падыходзяць адна да адной, маюць што сказаць адзін аднаму. І спадар Быкаў, і спадар Гавел, і гэта было прыкметна, адзін да аднаго праяўлялі вялікую павагу і сімпатыю, і вельмі ацанілі тое, што могуць сустрэцца. Takže jsme si říkali, že ty dvě osoby k sobě tak nějak patří a mají si co říct a pan Bykov i pan Havel to tak nějak vnímali, bylo na nich vidět, že vlastně jeden vůči tomu druhému choval určitou úctu a vážnost a že si velice cení toho, že se mohou setkat. Já si vzpomínám na Я ўспамінаю пра сваю сустрэчу з ім і пра сваю размову. Гэта быў вельмі інтэлігентны і цікавы чалавек. Вельмі культивований а займавий чоловік. У чэрвені 2002 году Васіль Владимирович прыязджае сюды, у Прагу, і вось тут на Радыё Свабода начытывае ў студыі перад мікрафонам урыўкі з кнігі ўспамінаў «Доўгая дарога дадому». Яму дапамагае ў гэтым супрацоўніца беларускай службы Алена Ціхановіч. Тады ж ён піша заяву на імя міністра замежных спраў Чэхіі, і чарнавік гэтай заявы ён пакідае ў мяне. У сувязі з тым, што ў Рэспубліцы Беларусь, дзе я нарадзіўся і пражываў да 1999 году, склалася непрыязная для мяне сітуацыя, найперш палітычная, якая не дае магчымасці для маёй прафесійнай літаратурнай дзейнасці і нармальнага існавання, прашу ўрад Чэшскай Рэспублікі прадоставіць мне права пражывання ў Чэхіі. Разам са мной знаходзіцца жонка Быкава Ірына, якая далучаецца да маёй просьбы. З павагай, Васіль Быкаў. Прэзідэнт Чэхіі Вацлаў Гавел звярнуўся з адмысловаю просьбаю да ўрадавых установаў даць беларускаму пісьменніку Васілю Быкаву права сталага жыхарства ў Чэхіі. Празскія сябры сталі актыўна афармляць дакументы. В законе была можливість, власне, У законе была магчымасць аформіць сталае жыхарства з гуманітарных прычынаў. Менавіта таму, што нам удалося займець падтрымку прэзідэнта Вацлава Гаўла, мы звярнуліся з просьбаю даць сталае жыхарства. І гэтае сталае жыхарства спадару Быкаву і ягонай жонцы было дадзенае. Быкавові а яго пані быў удзелены. У снежні 2002 году чэшскія дакументы Быкавых былі гатовыя. Але ўзнікла праблема, дзе іх пасяліць. Справа ў тым, што ў той жа год улетку Прагу затапіў павадак. Шмат дамоў апынуліся пад вадой, і тыя кватэры, дзе нашыя чэшскія сябры меркавалі пасяліць Быкавых, яны проста былі непрыдатныя для жылля. Я прапанаваў Васілю Владимировичу і Ірыне Міхайлаўне пасяліцца ў сябе. Мы нават падрыхтавалі пакой. Але яны адмовіліся, сказалі, што ўсё ж такі было б лепей жыць недзе асобна. Но яны проста не хацелі сабой кагосьці абцяжарваць. І мы пасялілі іх у гэтым доме па вуліцы Янкоўцева, 41, у кватэры Ганны Сурмач, якая ў тыя месяцы з'ехала да сына ў Амерыку.
Вокны гэтай кватэры выходзілі ўва двор. Гэта была невялікая аднапакаёвая кватэра, але затое асобная. Калі разам з Александром Лукашуком мы прыходзілі да Васіля Владзіміровича, ён звычайна частаваў нас віном альбо чымсьці моцным. Наколькі я ведаю, Васіль Владзімірович тут у гэтыя 7 тыдняў, пакуль ён жыў, асабліва нічога не пісаў, больш чытаў, а мы шукалі нейкіх лепшых жыллёвых варыянтаў. Потым некаторыя ў Беларусі казалі, што Васілю Быкаву ў Празе не былі створаны належныя пабытовыя ўмовы. Адказаць на гэта можна. Стараліся, але не паспелі. Але Чэхія стала адзінай краінай, якая выдала Быкавым не кароткатэрміновую візу, а права на сталае жыхарства ў краіне і сталую паўнавартасную медычную страхоўку. У лютым 2003 году неяк у размове высветлілася, што Васіль Владзімірович ужо некалькі дзён не вельмі добра сябе пачувае. Баліць жывот. Яго ўгаварылі паехаць на абследаванне. У адным з лепшых у Празе клінічных шпіталёў Матол былі праведзены неабходныя аналізы і працэдуры. Быў пастаўлены дыягназ. Васілю Быкаву неабходная аперацыя. 27 лютага 2003 году Васіль Быкаў меў першую сустрэчу ў шпіталі Матол. А на наступны дзень, 28 лютага, Васіль Владзімірович і Ірына Міхайлаўна перасяляюцца вось сюды, у гэты дом па вуліцы Варшавацкага надаража 22 і здымаюць аднапакоевую кватэру на першым паверсе. Вось гэтае іх вакно. Тут ім давядзецца жыць амаль 13 тыдняў, і гэта апошняя кватэра Быкавых у Празе і апошні іх прытулак на чужыне. Але тады, у лютым 2003-го, пра гэта яшчэ ніхто не ведаў. Васіль Владзімірович і Ірына Міхайлаўна набылі мэблю, кніжную паліцу, шафу, пісьмовы стол. Васіль Владзімірович вярнуўся да сваіх ранейшых прыпавесцяў і нават зрабіў накіды новых твораў. 11 сакавіка пасля медычнага абследавання Васіль Владзімірович сказаў мне, што лекары прапануюць яму зрабіць аперацыю, а потым хіміятэрапія. Фактычна гэтымі словамі хіміятэрапія, дыягназ, канчатковы дыягназ быў вызначаны, але ў сваіх размовах слова «рак» мы не ўжывалі. Васіль Владзімірович сказаў, што з усіх магчымых варыянтаў у яго заўсёды бывае самы горшы. 12 сакавіка Быкаў дае згоду на аперацыю. Да Васіля Владзіміровича і Ірыны Міхайлаўны ў Прагу прыязджаў Барыс Кіт, чые ўспаміны Васіль Владзімірович запісаў у Нямецчыне. Тут наведвалі яго празскія беларусы Віталь Тарас жонка, Александр Лукашук, Сергей Абламейка, Ілля Глыбоўскі, Владзіслаў Яндзюк. Прыходзіў на кватэру Сяржук Соколов-Воюш і прыносіў яму кніжкі, якія выдавала беларуская дыяспара. Дарэчы, Васіля Владзіміровича вельмі цікавілі фрагменты беларускай гісторыі, якія і ў савецкай Беларусі, ды і ў сучаснай застаюцца белымі плямамі. І вось аднойчы ён з часопіса «Беларускія ведамасці», які ў Варшаве выдае Зенон Пазняк, выразаў фотаздымак сакратарыята Беларускай Народнай Рэспублікі, заснавальнікаў Беларускай Народнай Рэспублікі, наклеіў на картонку і гэты фотаздымак паставіў на паліцы. Ён заўсёды апошнія тыдні быў перад ім. 23 сакавіка 2003 году беларусы і Чэхіі святкавалі ўгодкі Беларускай Народнай Рэспублікі. На святкаванне прыляцела з Канады старшыня Рады МНР Івонка Сурвіла. У Празе у люстраной зале Клементінума прайшла святочная імпрэза. Васіль Быкаў выступіў з прамовай. Як аказалася, гэта быў апошні публічны выступ Васіля Быкава. Дарагія беларусы, шаноўныя нашы госці, 85 гадоў таму беларусы здзейснілі цуд. Не, яны не панішчылі ворагаў, не вызвалілі краіну, не дамагліся свабоды, але іх подзвіг будзе адзначаны яшчэ доўга, можа быць, да канца стагоддзя. Таму што яны запалілі кволую свечачку надзеі сярод беларусаў. І вот гэтая акцыя аказалася самай важнай і самай бясцэннай. Пры яе сціплым святле яны як маглі і змагаліся з бальшавіцкай навалай, з фашыстоўскай акупацыяй, з роспаччу і паняверкай, што за стагоддзі укараніліся ў гаротным народзе.
Мы усцешаны, што гэтая свечачка гарыць і дасюль, і хоць яе зыркі агеньчык слаба свеціць, часам капціць і не грэе, але ён дае спадзяванак шмат якім пакаленням беларусаў на святло і цяпло, на свой дом і сваю сям'ю. Тое, без чаго ў гэтым драпежным свеце нікому няма і не будзе жыцця. Дык няхай яна гарыць, наша кволая спадзяванка, якую мы песцім і тулім, ашчаджаем і беражэм, як лепшыя з беларусаў яе бераглі да нас, з думкай, а раптам прыйдзе час, і яна ўспыхне сонечным ззяннем, калі надарыцца спрыяльны для таго час. Бо калі не будзе таго, хай сабе слабога агеньчыку не ўспыхне нічога, і для нас настане вечная ноч. Але мы не хочам вечнай начы, мы Божае стварэнне, людзі, і маем права на боскую долю. Памажы нам, Господь, і жыве Беларусь. На наступны дзень пасля ўрачыстасці Быкавых наведала Івонка Сурвіла. My z Siergiejem Nawumczykiem poszli jego odwiedzać w jego maleńkim pomieszkaniu w Prazie. I on wielmi cudownie nas przyjął, nie licząc na to, że już był wielmi chory i na pewno przeżywał to. I jego żonka tak samo, gospodarnia Irina, oboje starali się, żeby my czuli się dobrze, żeby my nie sumowali. I nas na ogół był cudownym gospodarzem, nas обовязково хотел запросить на обед. Пошли мы у китайский ресторан, съели разом. Jak zawsze pokazał, jaki on cudowny człowiek, wiedliwy, dobry i особливо, jak mocno starał się, żeby my byli szczęśliwi. 27 сакавіка Васілю Быкаву ў шпіталі Матол была зроблена аперацыя. Яна прайшла паспяхова. Рабіў яе знакаміты чэшскі хірург доктар Павка, які апераваў і Вацлава Гавала. Васіль Владимирович быў квёлы, але стараўся паказаць, што адчувае сябе лепей. Гаварыў, што Матол – гэта фабрыка здароўя, але хутчэй хацеў бы дадому. 9 красавіка яго выпісалі са шпіталя. Васіль Владимирович пачуваў сябе даволі слабым. Яго нудзіла падчас курсу хіміятэрапіі, але ад запросінаў пагуляць па Празе, калі фізічна гэта мог рабіць, звычайна не адмаўляўся. Канец красавіка быў такі самы цёплы, як зараз. Я памятаю, што быў вельмі сонечны дзень. Вось трава ўжо была зялёная, кветкі, уже з'явіліся першыя лісточкі. І мы з Быкавым на Грачанах. Быкаў з жонкай Ірынай Михайловнай і я з жонкай са Светай. А некалі давно я спытаўся Быкава, што яго яшчэ радуе вот в гэтым жыцці, уже ва ўсіх сваіх эміграцыях. І он мне адказаў вельмі лаканічна. Адным словам, сказаў прырода. Вось Быкаў быў не вельмі патрабавальны, што да радасцяў жыцця ён цаніў простыя рэчы, але прырода заўсёды пакідала яго неабыякавым. І вось у той дзень на Грачаны мы прыйшлі не з цэнтральнага ўвахода, як прыходзяць усе турысты, а прыйшлі з адваротнага боку Грачанаў якраз у той самы зялёны парк, сад, дзе некалі працаваў садоўнікам Францішак Скарына. Але я зараз хочу сказаць пра іншае. Быкаў заўсёды любіў маляваць рэчы, якія яму падабаліся. Вось у мяне ёсць некалькі ягоных малюнкаў па памяці, які ён зрабіў. Напрыклад, уезд у ягоную родную вёску Вушачу, дарога ў школу, па якой некалі хадзіў са сваёй вёскі ў гэтую Вушачы самыя, ягонае возера. І таксама ёсць вось гэты малюнак. Малюнак вось гэтага кафэ, у якім мы зараз сядзім. Вось ззаду вы бачыце тое самае дрэва, сценка, другое дрэва і за сценкай 4 удзельнікі нашага кароткага прыпынку. Васілю Быкаву падабалася Прага. Ён меў тут свае ўлюбёныя месцы. Большасць з іх на прыродзе. Зусім побач з домам Быкавых быў цудоўны парк пад назваю Гаўлічкавы сады. 27 красавіка у Васіля Владимировича была кансультацыя ў анколага. Ён прыйшоў троху засмучаны і сказаў, што чэшскія лекары застаюцца пры старой савецкай традыцыі і нічога толкам не кажуць хвораму.
а пасля сказаў: «А, мне што? Мне б да цяпла дажыць». І вось якраз праз некалькі дзён у траўні наступіла доўгачаканае цяпло, бо ў той год была зацягнутая вясна. І гэта быў вялікі шанцунак, што якраз побач з кватэрай, якая Быкавым не надта падабалася, былі вось гэтыя гаўлічкавыя сады. Гэта пачатак, цэнтральная алея, сады ідуць пасля. І Васіль Владзімірович у працягу траўня праводзіў тут вельмі шмат часу. Васіль Быкаў – найвядомейшы беларускі пісьменнік у свеце. Апошнія гады свайго жыцця ён вымушаны быў жыць за мяжою. Чаму так сталася, што Быкаў не мог працаваць і жыць у Беларусі? Чаму ён не хацеў вяртацца і пры якіх абставінах вярнуўся ў Беларусь? Якімі былі апошнія тыдні і дні жыцця Васіля Быкава? Мы сабраліся ў Галі і Сергея Навумчыкаў дома і, абмеркаваўшы сітуацыю, вырашылі, што мусім памагчы Быкавым. Паколькі яны людзі не маладыя, у Празе нядаўна яшчэ не арганізавалі свой быт, мы павінны памагчы неяк з харчаваннем, бо пасля аперацыі чалавеку патрэбная дыета, дыетычнае харчаванне. І вось Галя Навумчык і моя Вольга пачалі па чарзе гатаваць для Васіля Владзіміровича дыетычныя абеды. І мы вазілі яму іх увесь красавік і частку траўня да яго ад'езду ў Менск. 13 красавіка разам з жонкай і дачкой мы наведалі Васіля Владзіміровича Ірыну Міхайлаўну. Жонка прыгатавала нейкія дыетычныя стравы. Так аказалася, што ў той дзень я здымаў на відэа дачку, і у мяне з сабой была відэакамера, і я уключыў відэакамеру на некалькі секундаў. Атрымалася, што, відаць, гэта самы апошні відэазапіс Васіля Владзіміровича. У канцы красавіка Сергей Навумчык з'ехаў у Амерыку, і да мяне перайшоў абавязак адвозіць Васілю Владзіміровичу свежую прэсу. Аднойчы я пазваніў яму на мабільны тэлефон і сказаў, што вязу чарговую партыю. А ён сказаў, што ён знаходзіцца цяпер у гаўлічкавых садах і каб я ехаў адразу сюды. Мы прыехалі з Вольгай, з маёй жонкай, прыблізна палове 12-й ён нас сустрэў каля брамы садоў і прапанаваў зрабіць экскурсію, якую я запомніў на ўсё жыццё. Якраз было вельмі цёпла, сонечна, Быкаў чакаў гэтага цяпла і святла. Ён нас павёў па гэтых садах і быў абсалютна захоплены прыродай. А я быў захоплены яго веданнем кожнай расліны, якую ён тут бачыў. Кожнае дрэва, кожны куст, ён ведаў усе назвы. Я проста згадаў, як Кандрат Крапіва рэагаваў на першы раман Вячеслава Адамчыка. Ён сказаў: «А вы шмат зёлак ведаеце». Дык я сказаў Быкаву, што ён ведае падобна значна болей. Васіль Владзімірович задаволена пасміхаўся і вадзіў нас па гэтым садзе. Цяпер я думаю, што захапленне прыродай было часткай яго шляхетнай і беларускай душы. Васіль Владзімірович вяртаўся ў свой звычайны працоўны рэжым. Дапісваў новыя фрагменты да кнігі ўспамінаў, сачыў за падзеямі ў Беларусі, як звычайна, штодня слухаў радыё «Свабода». Але даводзілася падпарадкоўвацца графіку медычных працэдураў, праходзіць курс хіміятэрапіі. Прыгадвае старэйшая медсестра аддзялення радыялогіі і хіміятэрапіі шпіталя «Матол» Людмила Нойманова. Мы принимали на наше отделение пана Быкова. Мы прымалі ў нашым аддзяленні пана Быкава. Вельмі добра яго ўзгадваю, таму што гэта быў вельмі спакойны чалавек, вельмі інтэлігентны. Ставіліся мы да яго з павагаю, стараліся яму забяспечыць неабходны дагляд. Ён мне добра запомніўся, стаўлюся да яго з вялікай сімпатыяй. Пасля ў Менску
у друку, і проста людзі некаторыя выказваліся, што Быкава ў празе кепска лячылі, яму аказалі кепскую медычную дапамогу. Дык тут варта сказаць, што лячэнне для Васіля Уладзіміровича было такое дарагое, што чэшская страхавая кампанія, якая пакрывае выдаткі ўсіх пацыентаў, не магла сама нават прыняць рашэнне аб гэтым лячэнні і спатрэбілася ўмяшанне міністра аховы здароўя. Лячэнне было вельмі дарагое. Одна упаковка лекаў каштавала $2900. Já jsem 7 let pracovala v zahraničí, tak vím a dokážu srovnat péči. Я 7 гадоў працавала ў замежжы, дык ведаю, магу параўнаць дапамогу хворым у клінічным шпіталі Мотал у анкалогіі з іншымі развітымі заходнімі краінамі. Я магу насамрэч вельмі адказна сказаць, што ў нас дапамога анкалагічна хворым на высокім узроўні. Больш таго, мы супрацоўнічаем з іншымі краінамі, дык можам тут мець самыя сучасныя сродкі лячэння. Таму запэўніваю, што пан Быкаў атрымаў тут дапамогу на самым высокім узроўні. Přesvědčena, že i pan Bykov zde dostal péči na vysoké úrovni. Ад'езд Васіля Уладзіміровича ў Менск быў для ўсіх нас тут у празе абсалютна нечаканым. Ён вырашыў выкарыстаць для паездкі ў Менск 2-тыднёвы перапынак у хіміятэрапіі. Адпаведна, праз 2 тыдні ён збіраўся вярнуцца. Недзе ў 20-х чыслах траўня я з Нью-Йорку патэлефанаваў Быкаву ў Прагу і кажу, што вось праз некалькі дзён вяртаюся ў Чэхію. Ён кажа, ну цудоўна, значыць, у чэрвені пабачымся. Я кажу, як у чэрвені? А я вось еду ў Менск. Як у Менск? Ну вось мы з Ірынай Міхайлаўнай едзем на пару тыдняў у Менск, 6 чэрвеня вяртаемся, ўзялі ўжо зваротныя квіткі. Такая паездка для мяне, ну і не толькі для мяне, была абсалютна нечаканай. Дарэчы, чэшскія лекары не раілі Быкаву, зважаючы на стан ягонага здароўя, пасляаперацыйны стан, ляцець самалётам. Раілі, калі ўжо ехаць, дык ехаць цягніком. Ну, але Быкавы паляцелі самалётам. Ён паляцеў старэнькім самалётам Як-40, гэта вельмі стары самалёт і вельмі такую траску цяжка перанесці нават здароваму чалавеку. А ён быў хворы. І калі Васіль Владзімірович выйшаў у аэрапорт, ён згубіў прытомнасць. Быкавы прыехалі ў сваю менскую кватэру ў доме нумар 10 на Танкавай. Яны збіраліся вяртацца ў Прагу. Чаму ж прыйшлося змяніць планы? Пасля таго, як Быкавы атрымалі сталы побыт у Чэхіі, узнікла нечаканая праблема, сканчалася дзеянне пашпарта Ірыны Міхайлаўны. І вось жа, каб атрымаць новы пашпарт, трэба было стаць на ўлік у беларускай амбасадзе. І я дапамагаў Быкавым зрабіць гэта. Я іх звазіў у консульскі аддзел беларускай амбасады, які якраз тады, ў 2003 годзе, месціўся непадалёку адсюль. У гэтым раёне Прагі справа ў тым, што пасля паводкі сталы будынак беларускай амбасады не функцыянаваў, і яны арендавалі месца ў расійскай амбасадзе. І вось на маіх вачах консул Андрей Воловик даў ім запоўніць формы. Яны запоўнілі формы, і консул сказаў, што з тае прычыны, што Быкавы маюць дазвол на сталае пражыванне ў Празе, яны маюць права на атрыманне пашпарта новага, замену пашпарта тут, у Чэхіі, ён будзе выдадзены. І сваім рашэннем, як жэст добрай волі, консул таксама вызваліў Быкавых ад нават аплаты консульскага збору. І вось жа з амбасады пазванілі Быкаву якраз 8 траўня, сказалі, заўтра мы заедзем за вамі, уручым вам новы пашпарт, і калі вы не супраць, мы запрашаем вас на альшанскія могілкі да помніка савецкаму салдату-вызваліцелю на ўскладанне кветак. Быкаў, як франтавік, ніколі не адмаўляўся ад такіх запросінаў і сказаў, так, канешне, я паеду. Але 8 траўня мы яшчэ правялі разам. Мы гулялі па гораду з ім, з Ірынай Міхайлаўнай, і мы з жонкай запрасілі іх у рэстаран, і там мы адзначылі этот дзень перамогі. Это вот самы апошні дзень перамогі у жыцці Быкава. Пра тое, што адбылося на наступны дзень, я ўжо ведаю са слоў Васіля Уладзіміровича. Раніцай 9-го машына з амбасады з супрацоўнікамі дыпламатычнай місіі беларускай прыехала да дома, дзе яны жылі. Яны выйшлі з Ірынай Міхайлаўнай, і консул уручыў ёй новы пашпарт, сапраўды новы, выпісаны, як і належыць, і папрасіў стары пашпарт назад. Ірына Міхайлаўна адкрыла гэты пашпарт, паглядзела яго, і там не было штампа прапіскі.
там не было штампа прописки, менской прописки с адресом их улицы танковой, и дома, и кватэры. И в этот момент Ирина Михайловна отмовилась отдать старый паспорт с пропиской супрацовнику амбассады. И в этой ситуации Тито им было неемко, Ти уже не выпадала, и она отрымала новый паспорт, а старый не отдала. И таким чином у нее оказалось два паспорта. И она отчула, что нечто тут не так. А протяг этой истории отбылся, думаю, что тыдні праз два. 23 травня Быковы нечакана отлетели у Менск. Яны купили квиток у два баки, думали вернуться. И лiteralна праз некалькі дзён пасля іх прыезду я уведаў, што іх нешта адбылося, нейкая навіна. Я пазваніў Васілю Владимировичу, спытаўся, ці ўсё ў парадку. Ён кажа: «Саша, ёсць навіна і яшчэ якая. Але зараз вам пра яе не хочу казаць». Праз некалькі дзён я перазваніў, і ў гэты раз уже Васіль Владимирович расказаў. Іх выпісалі з кватэры. У ЖЭКу ці ЖЭСу, не ведаю, як эта установа іх называецца, ім сказалі, што з тае прычыны, што яны жывуць за мяжой, яны выпісаныя са сваёй кватэры з дома па вуліцы Танкавай. Василий Владимирович был страшно знервован этой навиной, потому что для яго она означала, кватэра была не прыватызаваная, што, магчыма, яны страцілі права на эту кватэру, магчыма, яны могуць выселены быць у любы момант. І ад беларускай улады ён спадзяваўся, што гэта можа быць. Я таксама быў вельмі моцна здзіўлены і ўражаны гэтым. Я пазваніў у беларускую амбасаду чалавеку, які займаў тады пасаду дарадцы, яго прозвішча Казлоў. Ён неаднаразова прыходзіў на розныя імпрэзы, якія лазіла дыпламатычная супольнасць у Празе разам з удзелам Радыё Свабода. Я яго ведаў па гэтых сустрэчах і расказаў все, што зроблена, і сказаў, што в этой сітуацыі беларуская амбасада выглядае вельмі непрыгожа. Выглядае, што яна стала альбо удзельнікам, альбо правадніком аперацыі спецслужбаў па нанесенню такога удару великому беларускаму пісьменніку. Дарадца амбасады Казлов адразу адкінуў гэтую версію, сказаў, што это нейкая памылка, это нешта бюрократычнае наблыталі ў Менску, што амбасада да гэтага не мае ніякага дачынення, і паабяцаў разабрацца. Я потым дазваніўся да консула Валавіка і таксама паўтарыў яму сваю ацэнку таго, што адбылося, і якое ўражанне это зрабіла, і як цяпер выглядае амбасада. І ён таксама сказаў, што амбасада не мае ніякага дачынення да таго, што Быкаў быў выпісаны, і таксама паабяцаў праз каналы Міністэрства замежных справаў зрабіць даведкі і зрабіць все магчымае, каб паправіць эту сітуацыю. Апошні прыезд Васіля з Прагі ў Мінск быў, конечно, не падобны на папярэднія прыезды. Чым? Тым, што ён быў відавочна слабы, відавочна хворы. Васіль адзінае, пра што мне з трывогай гаварыў, што ён баяўся, каб гэтая кватэра, ягоная мінская, пасля, можа, нечага трагічнага, не адышла ад яго ці дзяржаве, ці невядома якім людзям. І вось яго вельмі трывожыла якраз гэта. І я рашыў паспрабаваць яму дапамагчы. Я кажу, што Васіль, мы паспрабуем неяк дапамагчы. І якраз у гэты час так атрымалася, што на мяне выйшаў тадышні кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта Урал Латыпаў, Урал Рамдракавіч Латыпаў. Ён захацеў са мной сустрэцца, калі мы сустрэліся, то ён, значит, папытаўся. Ён яшчэ раней на мяне выходзіў, пытаць, што, магчыма, што-небудзь трэба Васілю Владимировичу дапамагчы там з медыцынай, магчыма, з лекамі, чым можна яму дапамагчы. Я пра гэта сказаў Васілю, кажу, што вось ёсць такі крок з боку Урала Рамдракавіча. Васіль гэта, конечно, успрыняў вельмі нявесела. Ён сказаў, што я ад сённяшняга кіраўніцтва Беларусі не хачу ніякай дапамогі і ніякага спрыяння
быць нават і гаворкі такой не можа. Я гэта Уралу Рамдракчу сказаў, што вось Васіль не хоча нават і гаварыць пра тое, каб яму была дапамога з боку чыноўнікаў, вышэйшых чыноўнікаў Беларусі. На што ён мне сказаў, што гэта не нейкае, так сказаць, рашэнне кіраўніцтва, гэта яго асабістая ініцыятыва. Дык вось я сказаў яму, што вось адзіная такая беда, якая вельмі хвалюе Васіля і якой было б добра, у якой дапамагчы, гэта вось пытанне з прапіскай. На што мне Латыпаў сказаў: да божачка мой, хіба это пытанне? Я бясспрэчна таксама сказаў: да это ніякае не пытанне, але гэта пытанне, якое вельмі хвалюе Васіля. Ну і літаральна за пару дзён, а можа там і меней, пытанне гэта было вырашана. Василий Владимирович и Ирина Михайловна были, я зноў повторюся, страшно знервованы этим ударом. Василий Владимирович расцэньваў яго як акцыю спецслужбаў, праведзеную спецыяльна супраць яго і праведзеную менавіта з мэтай нанесці ім такі удар. І я мушу сказаць, што калі это была акцыя спецслужбаў, яна сваёй мэты дасягнула. Яна моцна нанесла удар Быкаву. Васіль Владимирович пачуваў сябе ўсё горш. Голас у тэлефоннай трубцы, калі яму тэлефанавалі ў Мінск, гучаў усё менш упэўнена. Ва ўсіх былі кепскія прадчуванні. Мне ўспамінаецца апошняя наша размова. Гэта было 5 чэрвеня 2003 года. Я яму патэлефанаваў у Мінск, і мы гаварылі. Я пробаваў яго падбадзёрыць наконт поправы, наконт таго, што можна паправіцца. Але Быкаў ужо разумеў, што, відаць, дні яго палічаныя. І тады я проста адкінуў усё і сказаў, што Василь Владимирович, верце, не гледзячы ні на што, наша Беларусь жыве і будзе жыць. Ніхто, ніякая гэбаўская Расія, ніякая хунта, ніякая ліберальная Еўропа, ніхто не знішчыць нашай незалежнасці. Мы будзе развівацца наша мова, наша культура, у наших пакаленнях, у нашай будучыні. Верце, што так будзе. І памятаю, што Быкаў зразумеў, і для чаго я это гавару, але голас яго пацяплеў. І ён кажа: ну дай Боже, дай Боже, дай Боже. Вось гэта апошнія яго словы. Яны і гучаць у мяне ў вушах. 9 чэрвеня Васіля Быкава паклалі ў інстытут анкалогіі ў Бараўлянах. Тут ён 19 чэрвеня сустрэў і свой апошні дзень нараджэння. Гэта была вельмі, скажем так, сумная, горкая сустрэча. Тое, што Васіль было цяжка, Васіль быў вельмі хворы, гэта было відавочна. Але ён паводзіў сябе надзвычай мужна, бо ён стараўся, каб нікому ад яго пакут, ад яго хваробы, каб не было лішніх клопатаў нейкіх ці што. І калі мы прыходзілі да Васіля ў ягоную палату, то ён спрабаваў нават часам жартаваць. У Рыгора Барадуліна пытаўся нават: ну, як там твой кот Мірон жыве? Ну, словом, ён стараўся перад намі быць, ўсё-такі не зусім уже такім нямоглым чалавекам. А на дзень ягонага нараджэння мы да яго прыйшлі даволі, так сказаць, вялікай кампаніяй. Мы яго павіншавалі, адкрылі нават там бутэльку віна. Ён, конечно, з намі уже выпіць не змог. Ён ляжаў, ён уже не мог падымацца, ён ляжаў. Але, так сказаць, ён, як кажуць, абрадаваўся таму, што мы па традыцыях у гэты дзень да яго прыйшлі. Дарэчы, тады Сергей Шапран на всякий выпадак узяў з сабой фотоапарат. Ён добры
фотомайстром. И Василь, это, я просто сказал, говорю, Сережа, да ты что, як можна у таким стані, фотоапарат. А Василь, видать, зауважив, каже, Сережа, у тебе що, може і фотоапарат з собою є? Він каже, є. Каже, зробі здымки. І гэта былі апошнія здымки каля вельмі хворага Васіля, дзе былі мы з Рыгорам Барадулінам. Ён зрабіў здымак нас трох, а потым, як кажуць, кожнага і Рыгора з ім, і мяне з ім. Гэта, між іншым, быў такі для мяне нечаканы крок, нечаканае рашэнне Васіля. Відаць, сапраўды ён уже разумеў, што асталося яму жыць немного, і, відаць, ён хацеў пакінуць нейкі ўспамін пра сябе і такога. Тым болей, што на здымках Серожа Шапрана, вось гэтых апошніх здымках, там сапраўды відно і тое, як ён пакутуе, і нейкая такая, нават уже неземная мудрасць Васіля, які глядзіць на гэты свет, ведаючы, мы-то не ведалі, а ён, відаць, уже ведаў, што ён глядзіць на гэты свет в апошні раз. У яго стане пражскія лекары лічылі, магчыма прымаць толькі хіміятэрапію ў выглядзе таблетак, а ў Менску прымянілі хіміятэрапію ўнутрывенную, што вельмі пагоршыла стан Васіля Владимировича. А потым раздаўся мне тэлефонны звонок, калі сказалі, што Васіль памёр. Памёр ён, так сказаць, не вытрымала сэрца, бо яго вельмі сачылі ўсё, што звязана з печанню, а сэрца, скажем так, у нейкім сэнсе не дагледзелі. І сэрца не вытрымала. Пражскія лекары былі здзіўленыя тым, што ніхто з менскіх калег ім не пазваніў і не пацікавіўся гісторыяй хваробы Василя Быкова, гаворыць лекарь Сергей Юрченко. Для того, что если он будет обращаться там к врачам, для этого мы дали ему выписку, в которой было кратко диагнозы, назначенные дозы, назначенные этого лекарства химиотерапевтического. Самое главное, для необходимых подробностей всегда они могли с нами соединиться, то есть контакты на врачей, которые после операции с ним занимались. То есть там был имейл, адрес и телефон. К сожалению, никто нам не позвонил, никто нам не написал. Это очень удивляет и, конечно, наводит на мысль, что это просто какое-то политическое ослепление, но ни в коем случае не действие нормального врача, который никогда бы так не поступил. Я думаю, что он вельми зробив великую помилку, что поехал в Беларусь, что он поехал в Беларусь. Я думаю, что это было спровоковано, как он поехал туда. Але я вельмі шкадую, я ёсць пэўная, што ён яшчэ быў бы жывым, каб не паехаў у Беларусь. У сярэдзіне чэрвеня 2003 года Васіль Владимирович тады быў у Менску. Я патэлефанаваў рэдактару газеты «Народная воля» Йосіфу Сярэдзічу, і ён мне сказаў інфармацыю, якая падалася яму вельмі важнай. І сапраўды, гэта інфармацыя была нагэтулькі важнай, што папрасіў яе паўтарыць пад запіс. Яна тычылася Васіля Быкова. І, магчыма, гэта інфармацыя высветліць некаторыя акалічнасці вакол апошніх тыдняў жыцця Васіля Владимировича. Літаральна на наступны дзень пасля вяртання Васіля Быкова з Прагі ў Мінск я сустрэўся з адным добрым знаёмым, чыноўнікам высокага рангу, які ў бліжэйшым атачэнні да Лукашэнкі. І вы ведаеце, я заўважыў проста, як ён, паціраючы рукі, приписывал, як быццам это іх уласна заслуга і яго асабіста, тому што ён сказаў, што я вас пераконваў, все пагадзіліся, і менавіта толькі дзякуючы яму і бліжэйшаму атачэнню Лукашэнкі Васіль Быков з'явіўся паміраць, менавіта паміраць на радзіму. Тому што ты ж ведаеш, калі б ён так і сказаў, ты ж ведаеш, калі Васіль Быков памёр у Празе, як бы яго сустракала
вся громадскость, скажем, на чыгуночном вокзале, альбо в аэропорту, или там самолетом, что это вылилось бы у великую, может, манифестацию. А тут он приехал, сам помер, все спокойно. И это наша перемога. Размова Іосіфа Сярэдзіча з чыноўнікам высокага рангу, які назваў смерць Быкава перамогай, адбылася на другі дзень пасля прыезду Быкавых у Менск. Яшчэ не было ніякай гісторыі з пазбаўленнем прапіскі і ніякіх планаў з анкалагічнай клінікай у Бараўлянах. 22 чэрвеня 2003 году, праз 3 дні пасля свайго 79-го дня нараджэння, Васіль Владзімірович Быкаў памёр. Але засталіся яго кнігі, засталіся ягоныя запаветы беларусам. З намі застаўся прыклад ягонага бескампраміснага, сумленнага і таму шчаслівага творчага жыцця. Быкаў застаўся з Беларуссю.